Муки смерти охопили мяне, путы пекла меня ввели. Па ўціску маім клікаў я Пана, і пачуў ён голас мой са сваёй святыні, у імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Пан з вами. Молімся падчас гэтай святой імшы за памерлага Станіслава Лысага. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молимся. Пане наш Боже, нехай Твоя милостивая ласка скірує на небі да Тебе нашыя сэрцы, бо без Твоей дапамогі мы не можем Тебе падабацца праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги пророка Єремії. Ты, Пане, даў спазнаць мне, і я ведаю. Ты показаў мне ўчынкі іхнія. Але я быў, як прыручаная ягня, якое вядуць на зарэз, і не разумеў, што яны задумалі змову супраць мяне. Знішчым дрэва ў поўнай сіле, вырвем яго з зямлі жывых, каб не згадвалі больш імя яго. Але ты, Пане магуццяў, які судзіш справядліва, які даследуеш нутро і сэрцы, дазволь мне ўбачыць Тваю помсту над імі, бо Табе я давяраю сваю справу. Гэта Слово Божае. Пане мой Боже, на Цябе спадзяюся. Пане мой Боже, на Цябе спадзяюся. Пане мой Боже, на Цябе спадзяюся. Уратуй мяне ад усіх ганіцеляў маіх і вызвалі мяне, каб не схапілі, як леў, душу маю, і не разадралі, пакуль няма каму ўратаваць мяне. Пане мой Боже, на Цябе спадзяюся. Пане, судзі мяне па справядлівасці маёй і па маёй нявіннасці, што ўва мне. Няхай скончыцца зласлівасць грэшнікаў, умацуй праведнага, Божа справядлівы, які даследуеш нутро і сэрца. Пане мой Боже, на Цябе спадзяюся. Мой шчыт – гэта Бог, які ратуе праведных сэрцам. Бог – суддзя справядлівы. Бог, які штодня спаганяе. Пане мой Боже, на Цябе спадзяюся. Хвала Табе, Слово Божае. Шчаслівыя, хто ў добрым і чыстым сэрцы захоўвае Слово Божае і прыносіць плод у цярплівасці. Хвала Табе, Слово Божае. Пан з вамі. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табі, Пане. У той час
Людзі з натоўпу, калі пачулі словы Езуса, казалі: «Ён сапраўды прарок». Другія казалі: «Гэта Месія». А іншыя казалі: «Хіба з Галілеі прыйдзе Месія? Ці ж не сказана ў Пісанні, што Месія прыйдзе з роду Давіда і з мястэчка Бэтлеема, адкуль быў Давід?» І вось адбылася з-за яго спрэчка ў народзе. Некаторыя з іх хацелі схапіць яго, але ніхто не ўсклаў на яго рукі. Вярнуліся слугі да першасвятароў і фарысеяў, а тыя сказалі ім: «Чаму вы не прывялі яго?» Слугі адказалі: «Ніколі яшчэ ніхто не гаварыў так, як гэты чалавек». Фарысеі сказалі ім: «Няўжо і вас узвялі ў зман? Можа, паверылі ў яго, хто з кіраўнікоў альбо з фарысеяў? А гэты натоўп, які не ведае закону, ён пракляты». Тады Нікадэм, які быў адным з іх і прыходзіў да Езуса раней, сказаў ім: «Ці наш закон асуджае чалавека, пакуль не выслухаюць яго і не даведаюцца, што ён робіць?» На гэта адказалі яму: «Можа, і ты з Галілеі. Даследуй і ўбачыш, што з Галілеі не паўстане прарок». І разышліся, кожны да свайго дому. Гэта слова Пана. Шчаслівыя, хто ў добрым і чыстым сэрцы захоўвае Божае Слова і прыносіць плод у цярплівасці. Шаноўны ксёндз пробашч, мілаваныя браты і сёстры, чарговыя рэкалекцыі ў нашым жыцці і чарговы раз Бог запрашае, каб мы прыслухаліся да таго слова, якое асаблівым чынам хоча нам даць як дар, але таксама і заданне. Час Вялікага посту не з'яўляецца мэтай сам у сабе. Гэта час, который вызначае, дае нам Касцёл, каб мы прыгатавалі нашыя сэрцы на велікодныя святы. У гісторыі розны ён быў. Быў 3 дні, 7 дзён, вельмі шмат было, нават да 3 месяцаў, цяпер маем 40 дзён. І гэта асаблівы час, калі Касцёл звяртае ўвагу, каб мы ўбачылі чарговы раз, а можа першы раз, цану нашага збаўлення. Слова Божае, якое апісвае гэтую драму Езуса Хрыста, пераслед Езуса Хрыста, который, як мы бачым, пачынаецца ўжо раней, не толькі падчас гэтага працэсу і да крыжовага шляху, але таксама набажэнствы, крыжовы шлях, песні жальбы. Гэта вялікая пакута, цярпенне, кроў. Усё дзеля нас, дзеля нашага збаўлення. Урэшце смерць. Так Бог нас любіць. Чалавек павінен гэта ўсвядаміць, прыняць, і сапраўды натуральным з'яўляецца падзякаваць. Як можам дзякаваць Богу за такую любоў? На любоў можам адказаць толькі любоўю. Гэта тое, што называецца хрысціянства, што адна мэта ў нас любіць. І добра ведаем, Езус Хрыстус называе па імені «любі Бога», «любі бліжняга, як самога сябе». Сёння некалькі слоў пра гэтую любоў да бліжняга. Мяркую, што наш святы заступнік, слуга Божы, з'яўляецца таксама такім узорам, прыкладам канкрэтнага чалавека, манаха, который паказвае ў свой час, у сваім кантэксце гістарычным, у сваім кантэксце манаскага жыцця, але паказвае, як трэба любіць бліжняга. 3 словы хацеў бы, каб асталіся пасля гэтай навукі ў вашых сэрцах. Слухаць, гаварыць, прабачаць. Слухаць, гаварыць, прабачаць. На ўзор таго, як любіць нас Пан Бог, Бог заўсёды нас слухае, выслухоўвае. Можа хтосьці спрачацца, казаць, як, малюся, прашу, ніколі, можа, не атрымаў гэтага адказу. Гэта іншая тэма, не заўсёды Бог выслухоўвае так, як нам хочацца. Мы разважаем пра любоў да другога чалавека, і трэба звярнуць увагу, што
першае зло, которое спаткала чалавека ўжо тады ў раі, гэта была самотнасць, адзіночества. Недобра, каб чалавек быў сам. Бог бачыць Адама, першага чалавека, усё мае. Рай, уся зямля для яго, Бог блізка. А чагосьці, лепей сказаць, кагосьці яму не хапае. Каб была паўната чалавечнасці і шчасця, патрэбны другі чалавек. І Бог дае нам людзей. Дае нам людзей, которых мы не выбіраем. Бацькоў нашых мы не выбіраем. Дзяцей нашых мы не выбіраем. Гэта людзі, которые дадзены панам Богам як дар. Канешне, часамі ведаем, што гэта дар у форме крыжа, пакуты, которую трэба несці. Але перш за ўсё Бог дае нам гэтага чалавека, каб любіць, каб паказаць гэтую любоў, выказаць гэтую любоў. Ці ўмею убачыць менавіта ў гэтым кантэксце другога чалавека і падзякаваць Богу: дзякую табе, Пане Божа, за тых людзей, которых ты мне даў. Гэта дар і абавязак. Далей мы кажам, што будуем нашыя адносіны з тымі людзьмі, которых выбіраем. Жонку, мужа, нейкім чынам выбіраем, ведаем, што Бог нам дае, але мы таксама выказваем волю сваю. І ўсе астатнія спатканні, з кім мы спатыкаемся. Кожны чалавек, гэты выпадковы, як мы кажам, случайны встречны, гэта таксама дар ад Пана Бога. І можа быць магчымасць, каб выказаць гэтую любоў. Не ўсіх будзем любіць такой самай любоўю. Не ўсіх будзем любіць такой самай любоўю. Нам бы часамі хацелася так, як Бог. Бог усіх любіць аднолькава, але мы не будзем так любіць. Але вельмі важна, каб сапраўды гэты рух любові быў у нас. Тое, што забівае любоў, гэта абыякавасць, безразлічие. Ці яно будзе ў гэтым кругу найбліжэйшых, сям'і, ці трохі далейшых суседзей, суграмадзян, у парафіі. А якое мне дзела? А рабіце, што хочаце, жывіце, як хочаце. А што мне гэта цікавіць? Ніколі не будзе любві. Эгоізм, абыякавасць, я, маё жыццё, мае радасці, мае праблемы, ты мне не цікавіш. Гэта не любоў. Такім чынам любові не пабудуем. Маліцца трэба і прасіць Бога, каб не быць абыякавым. А сёння так вельмі лёгка. Увайсці ў мабільную установу і ўсё. Там маё жыццё. Там жыву. Любоў – гэта час. Як мераецца любоў? Часам. Любоў мераецца часам. Як зразумець, паказаць, што я люблю? Прысвяціць час. Гэта тая валюта, скажам, гэта тая каштоўнасць, гэта тое золата, якое маем. Колькі часу ты прысвячаеш, каб пабыць з другім чалавекам? І, вядома, нашае быць, яно акрэсліваецца па-людску, каб паслухаць, выслухаць. Будуем любоў, слухаючы. Слухай, Ізраіль. Так пачынаецца запаведь Божая, запаведь любові. Слухай. Калі хочаш любіць, навучыся слухаць. Слухаць вушамі сваімі. Слухаць тое, што гаворыць чалавек. Прыслухоўвацца. Ведаем добра, што мы, асабліва ў кантэксце сям'і, вельмі хутка прывыкаем. На пачатку, можа, трохи прыслухоўваемся, потым, я ўжо знаю, што яна мне скажа. Нешта там бубніць. Мужчыны часамі прыходзяць і кажуць: ксёндз, парагавары з маёй жонкай, а што такое? Увесь час пілуе. Пілуе, увесь час нешта там бубніць, ходзіць, що ёй не падабаецца. Я говорю: але што яна кажа? Кажа: я ўжо не ведаю. Але пілата ходзіць, бу-бу-бу-бу-бу, ўжо перастаў слухаць. Кажу: дзякуй Богу, што пілуе, бо калі перастане пілаваць, всё, канец ужо вашых адносін. Выслухаць, паслухаць. Давай паразмаўляем. Не прывыкаць да таго, што нешта хтосьці гаворыць, але сапраўды добра ведаем, што слухаць трэба не столькі вушамі, колькі сэрцам. Часамі нічога не трэба гаварыць. Адзін позірк, я ўжо панімаю. Гэта тое слуханне. Я прынимаю чалавека з радасцямі, са смуткамі, такім, якім ён ёсць, такой, якая яна ёсць. З іншага боку, добра ведаем, што любіць – гэта значыць размаўляць, гаварыць, сказаць,
Перш за ўсё, умець падзякаваць, убачыць у чалавеку дабро. Убачыць у чалавеку дабро. Умець сказаць, як мы кажам, камплімент, тое, што падкрэслівае. Мы умеем наракаць, умеем, як мы кажам, дапячы другому чалавеку. Але вельмі важна, каб мы навучыліся сапраўды дзякаваць, сказаць: добра, што ты ёсць. Не за нейкія вялікія справы, за гэтыя дробнасці, за мелачы жизни. Бо з іх складаецца любоў, штодзённасць, дарога да святасці. Каму я апошні раз дзякаваў за нейкае дабро? З людзей, блізкіх, родных, можа, трохі далёкіх. Каму сказаў: дзякуй табе за гэта. З іншага боку, ведаем, што ніхто з нас не святы, мы ідзем да святасці. Ніхто з нас не анёл, кожны з нас грэшны чалавек. І асабліва тыя людзі, з которымі жывем блізка, мы бачым іх слабасці, грахі, недахопы. Што рабіць? Зноў ж мы казалі, не быць абыякавым. Калі брат твой згрэшыць супраць цябе, чи ў іншым кантэксце, ідзі і дакары яго, кажа Евангелле. Мы размаўляем, вельмі шмат размаўляем. І сёння звярніце ўвагу, што, напэўна, не з'яўляецца любоўю пляткаванне. Гэта ж таксама размова. А ці чуў тое, той з тым, тая з тым, тое, сёе пашло. Мы бачым, мы неабыякавыя, мы рэагіруем, але гэтая рэакцыя неправільная. Што зменяць плёткі твае? Канешне, выльеш сваё сэрца, выпусціш гэты пар эмацыйны, але нічога не зменіцца. Канешне, я ж лепшы, я ж так не раблю. Сябе ўзвысім, другога прынізім. Гэта не любоў. Так любові не пабудуем. Калі брат твой згрэшыць супраць цябе, ідзі і дакары яго. Гэта тая ступень любові, которая вымагае адвагі, сілы. Стаць у вочы, сказаць: слухай, гэта не так, гэта мне не падабаецца, не рабі так. Ці сапраўды дарослая да гэтага ўзроўню любові? Каб сказаць, з аднаго боку, абавязак, мы добра ведаем, большасць з вас гэта бацькі, дзядулі, бабулі, і трэба гаварыць. Хто, если не я, бацька твой, маці, павінен, абязан сказаць: не так робіш, не так жывеш, вядома, гэта не падабаецца. А з іншага боку, гэта ёсць любоў. Сказаць не з дакорам, але сказаць з любоўю. Верачы ў то, што другі чалавек зноў ж паслухае, можа нешта зменіць. Цярплівая любоў. Добра, хтосьці скажа: так, ужо не адзін раз, не адзін год раблю так. Гавару, прыпамінаю, напамінаю, і як гарохам аб сцяну, нічога. Бывае крыўдна, апускаюцца рукі, не хочацца ўжо больш гаварыць. Гавары Богу. Размаўляй з Богам, маліся за гэтага чалавека. Гэта сіла нашай веры і надзеі, которую ніколі нельга страціць. Калі па-людску не даходзяць гэтыя словы, запрасі Пана Бога. Запрасі Пана Бога. Ён дапаможа знайсці спосаб, як дакрануцца да сэрца. Ён створыць такую сітуацыю, калі сапраўды чалавек зразумее, што папа, мама, альбо часамі жонка, муж мелі рацыю. Трэба было так жыць. Яшчэ адзін узровень любові – гэта прабачэнне. Кожны з нас па натуры сваёй эгаіст. Такія мы ёсць. Прызнаемся да гэтага ці не прызнаемся, самалюбы, эгаісты. Любоў стварае магчымасць выйсці з гэтага эгаізму і быць для другога чалавека, прысвяціць свой час, нейкія свае здольнасці, жыццё сваё, сваю энергію. І гэта вось школа любові. Добра ведаем, што вельмі моцна баляць кожнага з нас розныя крыўды. Гэта тое зло, которое спецыяльна ці не спецыяльна чалавек зрабіў супраць нас. Словам сваім, паступкам сваім. І гэта моцна, як мы кажам, задзівае нас. Натуральная рэакцыя. Правільная рэакцыя. Калі хтосьці крыўдзіць, чалавек бароніцца, не пазволіць сябе скрыўдзіць. У сэрцы астаецца менавіта тое пачуцце крыўды. Ён, яна
Калі крыўдзілі, сталіся маім ворагам, не братам ці сястрой, але ворагам. І знову ж Євангелія, слова Христа: любіце ворагаў вашых. Маліцеся за тых, хто вас пераследуе. Гэта ўжо ўзровень любві вельмі высокі. І ён засноўваецца на тым, што і чалавек, калі адкрывае гэтую крыўду, не разрывае яе, але робіць усё, каб прабачыць. Гэта хрысціянская любоў. Яшчэ раз, паводле прыкладу Езуса Хрыста. Ён вучыць, як любіць бліжніх. Быў адным з нас, ва ўсім падобным апрача граху. І таксама меў права, як ніхто іншы, пакрыўдзіцца на тых людзей, которые не разумелі яго, не прынімалі, а потым несправядліва асудзілі і забілі. Ён, як ніхто іншы, меў права, як мы кажам па-людску, пакрыўдзіцца на ўсіх. Але бачым інакш. Прабачае. Моліцца за тых, хто яго крыжуе. Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць. Прабачае ў апошнюю хвіліну таму злачынцы, который вісіць разам з ім на крыжы, калі просіць аб прабачэнні. Гэта той прыклад любові, як у нашым жыцці з прабачэннем. Вельмі часта носім гадамі крыўды, гэтыя камяні, гэты цяжар, самі разрываем гэтыя раны. У імя чаго? Потому што я не пращу, я не прабачу, я сваім непрабачэннем паную над табой. Гэта неправда. Сябе забіваеш. Сябе забіваеш. Не будь як Бог. Не старайся быць лепшым за Бога. Бог з'яўляецца любоўю і заўсёды прабачае, а часамі мы хочам быць: не, я буду лепшы, а я не прабачу. Вялікай пакоры вучымся падчас споведзі. Прыходзячы да Бога тады, калі мы гэтага патрабуем і сколькі мы гэтага патрабуем. Кожны раз. Ойча, прабач, бо зграшыў, і атрымліваем прабачэнне. Потым, выходзячы, вяртаючыся ў сваю штодзённасць, як можна жыць па-другому, каб не увайсці ў гэтыя адносіны і не прабачыць. Вядома, гэты працэс прабачэння займае часу. Ён не так пстрык адразу адбываецца. Патрэба малітвы. Але з іншага боку, гэта той накірунак, который вучыць нас запаведь любові да бліжняга. Сёння, калі мы слухаем Божае Слова, але таксама прыглядаемся жыццю слугі Божага, хочам таксама прасіць Пана Бога аб дар такой любові да другога чалавека. Каб сапраўды быць тым, хто умее слухаць, выслухоўваць. Гэта значыць знаходзіць час пабыць разам. Каб быць чалавекам, который умее сказаць, дакарыць, назваць зло, не маўчаць, не быць абыякавым. Сказаць з любоўю, цярпліва напамінаць. І ўрэшце, каб быць чалавекам прабачэння. Каб не трымаць гэтай крыўды, не раздзіраць гэтых духоўных ранаў, каб праз шчырае сваё навяртанне, шчырую споведь, і потым праз малітву паказаць любоў да другога чалавека. Нялёгкая гэта дарога, але з Езусам Хрыстом у яго прысутнасці яна магчымая. Яна становіцца прыгожым шляхам да збаўлення, да святасці і да неба. Няхай гэты час Вялікага посту, які яшчэ перад намі, будзе часам сапраўды пошуку гэтых шляхоў узаемнай любові. Тое, што можна, тое, што трэба з Божай дапамогай паправіць. І прасіць Пана Бога, каб Ён вучыў нас і дапамагаў любіць бліжняга. Амен. Да Бога, валадара жыцця і смерці, якому мы з даверам даручаем наш лёс,
Праз Иисуса Христа узнесем наши покорные молитвы. Молимся за святый костёл, каб ачышчаны праз пакаянне, і ён пастаянна аднаўляўся і асвячаўся. Цябе просім. Молімся за сем'і, якія перажываюць цяжкасці, каб яны захавалі веру ў Божий провід. Цябе просім. Молімся за нашу моладзь, каб матчына дабрыня Найсвяцейшай Панны Марыі дапамагла адкрыць ім у жыцці сапраўдныя каштоўнасці. Цябе просім. Молімся за тых, хто ўдзельнічае ў рэкалекцыях, каб яны вытрывалі ў сваіх добрых намерах і пастановах. Цябе просім. Просім ласку вечнага збаўлення для Станіслава Лысага. Цябе просім. Молімся і просім за людзей, і акунаем у сэрца збаўцы нашага Езуса Христа, людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, цяжка і невылячальна хворых. Молімся за нашых ахвярадаўцаў, просім для іх ласкі збаўлення, міласэрнасці і мудрасці ў штодзённым жыцці. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы праз удзел у таямніцы смерці Хрыста сталі удзельнікамі Яго воскресення. Цябе просім. Всемагутны Божа, праз заслугі Твайго Сына адары нас патрэбнымі ласкамі, аб якіх у Цябе з даверам просім, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Сядайце. Благословлений Ти, Пані Боже, сусвіту, бо дякуючи Твоїй щодрості, ми отримали хліб, плод землі, праці рук людських. Віками він став для нас хлібом життя. Благословлений Ти, Боже, навіки, простаємниця Твоя. Ти дай нам Божу любості Христа. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Милосердний Боже, ласкаво прийми дари Твоего люду, и до себе скируй непокорную нашую волю, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. Угору серцем. Подякуем Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб мы сваім устрыманнем утаймовалі нашую пыху і, адкрываючы наше сэрцы на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебам і такім чынам наследавалі Тваю дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе у один голос, ускликаючи: «Святый, святый».
Сапраўды, Божа, Ты святы і справедліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснай моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ўшэсці, чакаючага другого прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь. Просім на дар Твайго касцёла і прымі яго, як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыі, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі, Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленнем. Будь ласкавы мацаваць у веры, любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам, усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугу Твайго Станіслава, кого Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост, падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у яго воскрасенні. Калі Христос уваскрасіць целы памерлых з праху зямнога і нашае, смяротнае целы прыпадобніць да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, калі вытраш усе слёзы з вачэй нашых, бо, убачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, якім Ты ёсць, праз усе вякі будзем падобныя да Цябе і будзем хваліць Цябе бясконца праз Хрыста, Пана нашага, праз якога даруеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе Табе, Божа Ойча, всемагутны ў еднасці Духа Святога, ўся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё,
приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого, дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа, во Твое. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой вам усім, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим Його, досягнути життя вічного. Баранку Божий. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай захоче. Откупленные мы дорогою кров'ю Христа, як беззаганного і чистого ягняці,
Помолимся. Боже наш Отче, нехай найсвятейший сакрамент очистить нас, и любим Тебе учинить праз Христа Пана нашего. Амен. Святый Архангеле Михаиле, о 10 гадзіне будзе выстаўлены найсвяцейшы сакрамент. Будзе магчымасць на працягу дня маліцца, на працягу дня паспавядацца, можна сказаць, сваім родным, блізкім, каб прыходзілі да споведзі, каб прыходзілі, каб памаліцца, папрасіць Езуса Хрыста, выстаўленага ў найсвяцейшым сакраменце, патрэбныя ласкі для сваёй штодзённасці. Пан з вамі. Схіліце головы на благословлення. Узглянь спагадна, Пане, на народ Твой, які рыхтуецца ушанаваць пасхальныя таямніцы, і шчодра адары яго нябеснаю ласкаю, каб, атрымаўшы ад Цябе бачную дапамогу і суцяшэнне, яшчэ старанней імкнуўся да нябачных дабротаў. Праз Хрыста Пана нашага, нехай благословіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Побіяние наш Чудотворца.